Сёння на фермах і жывёлагадоўчых комплексах раёна часцей за ўсё можна сустрэць жанчын. Аператоры машиннага даення, цялятніцы, заатэхнікі, жывёлаводы, загадчыкі фермамі. Асноўны груз паўсядзённых клопатаў ляжыць на далікатных плячах прадстаўніц слабага полу. Бо гаворка ідзе пра складаную прафесію, якая патрабуе фізічнай сілы і трываласці. Аднак нашых жанчын цяжкасці зусім не палохаюць. Сёння ў нашым сюжэце гаворка пойдзе пра выдатнае трыо жывёлаводаў малочна-таварнага комплексу «Гавяды» адкрытага акцыянернага таварыства «Гавяды Агра». Дзве Людмілы і адна Юлія. У руках гэтых выдатных жанчын знаходзіцца жыцце зусім маленькіх і някемлівых цялят. Ад іх прафесіяналізму і ўмення залежыць усё. І здароўе, і прывагі, і настрой жывёлы. Ответственность очень большая, поэтому, конечно, тяжело. Это же ты за каждую голову отвечаешь. Вот 200 штук стоит, за каждую нужно ответить за эту голову. Вот. Чтобы он сытый был, в общем, да, здоровый. Если что, даже ветрачу нужно сообщать, состояние теленка. Вот. Но переживаете за каждого вообще? Конечно, переживаем. Где-то, опа, лежит не так. Что-то он некрасивый, скучный какой-то. Естественно, уже бегишь, что-то надо делать. Праца з цялятамі падобна працы выхавальніка ў дзіцячым садку. Малыя патрабуюць увагі, клопату, ласкі, а часам любяць і пазабаўляцца. А вот здесь живет наш бычок Шустрик. Он постоянно норовит у нас бежать. Вот он грызет за эту досточку, а барашка все время отодвигается по чуть-чуть. И потом он убегает, мы постоянно его ловим. И на улице, и здесь в профилактории. Вот какой у нас хороший. Вядома, бывае за дзень назапасіцца стомленасць, але, як кажа Людміла Сімчанка, да працы яна прыкіпела душой. А таму кожныя раніцы на працу яна ідзе з усмешкай на твары. І гэта без перабольшання. В чем сложность работы телятницы? Что самое главное в этой работе? Ну, я думаю, так, любовь к животным искренняя, я так думаю, более всего. Ну, тяжелый труд это понятно, тяжелый труд, но мы сами деревенские, нам это не страшно, так скажем. У аператара па вырошчванні цялят галоўным паказчыкам прафесійнай паспяховасці з'яўляецца сярэднясутачнае прыбаўленне. Дык вось, у Людмілы Сімчанка гэты паказчык вельмі добры – 1054 грама. Аднак свой поспех яна з удзячнасцю дзеліць на ўсіх, адзначаючы, што вялікую ролю ў іх працы адыгрываюць своечасова нарыхтаваны якасны корм, дружны калектыў і зацікаўленасць у агульнай справе адміністрацыі гаспадаркі.